і шукае. Прабуджанец літасці чакае, Ружанцова Панна Марыя, то ад гневу Божага ўратуе, хто гаротных грэшных пашкадуе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Святая Імша вапыўная пра святога Арханёла Міхала адпраўляе ва ўсіх тых інтэнцый, якія мы запісалі, якія вось у глыбіні свайго сэрца. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з нябеснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Рымлян. Браты, я не саромлюся Евангелля, бо гэта моц Божая, дадзеная для збаўлення кожнаму, хто верыць, спярша іўдэю, а потым і грэку. Бо ў ім адкрываецца справядлівасць Божая з веры для веры, як напісана: «Праведны жыць будзе верай». Бо аб'яўляецца гнеў Божы з неба супраць усялякай бязбожнасці і няпраўды людзей, якія стрымліваюць праўду несправядлівасцю. Бо тое, што можна ведаць пра Бога, відавочна сярод іх, таму што Бог адкрыў ім. Ад стварэння свету Яго нябачныя рысы, адвечная моц і боскасць, бачныя праз спасціжэнне Ягоных чынаў, таму няма ім апраўдання, бо яны, пазнаўшы Бога, не як Бога праслаўлялі Яго і дзякавалі Яму, але сталі нікчэмнымі і ў разважаннях сваіх, і зацямнілася іхняе разумнае сэрца. Называючы сябе мудрымі, яны сталі неразумнымі, і славу нятленнага Бога замянілі на вобраз тленнага чалавека і птушак, і чатырохногіх, і паўзуноў. Таму і аддаў іх Бог праз пажадлівасць іхніх сэрцаў нячыстасці, каб яны самі знеславілі свае целы. Яны замянілі праўду Божую на фальш і пакланіліся і служылі стварэнню, а не Стварыцелю, які благаслаўлёны навекі. Амэн. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Нябёсы абвяшчаюць Божую славу. Нябёсы абвяшчаюць Божую славу. Нябёсы абвяшчаюць Божую славу. Пра справу рук Яго расказвае небасхіл. Дзень дню апавядае слова, ноч ночы адкрывае веды. Нябёсы абвяшчаюць Божую славу. Няма мовы і няма слоў, але чуецца іх голас. Па ўсёй зямлі разыходзіцца іх гук, і да межаў сусвету словы іхнія. Для сонца там шацёр у іх. Нябёсы абвяшчаюць Божую славу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слова Божае жывое і дзейснае, здольнае судзіць думкі і намеры сэрца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус гаварыў, адзін фарысей запрасіў яго да сябе абедаць. Ён прыйшоў і ўзлёг за сталом. Фарысеі ж здзіўляліся, што ён не абмыў рук перад абедам. Але Пан сказаў ім: «Цяпер вы, фарысеі, звонку ачышчаеце кубкі і місы, а нутро ваша напоўненае драпежнасцю і злосцю. Неразумныя, ці ж не той, хто стварыў вонкавае, стварыў і тое, што ўнутры? Давайце лепш міласціну з таго, што ўнутры вас, тады ўсё будзе ў вас чыстае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Маем сёння прыгожую Евангелію, як заўсёды. Ёсць размова фарысея з Езусам. Чаму здзіўляюцца фарысеі? Таму, што Езус Хрыстос, міма таго, што настаўнік, павінен ведаць, што трэба перад кожным пасілкам абмыць рукі. Неважна, ці ты працаваў цяжка, ці не цяжка працаваў, ці проста спадарожнічаў цэлую дарогу, але ты павінен абмыць рукі. Гэта была такая традыцыя. Гэта і ёсць, паказвае чалавека. Кожны з нас тое, што бачна бокам, хоча паказацца з мага найлепшай стараны. А ёсць таксама ўнутро кожнага з нас. І гэтае ўнутро, яно не заўжды адпавядае таму, што звонку. А вельмі часта гэтае звонку гэта толькі штучная рэч, якую мы пробуем на розныя спосабы замаскаваць. Замаскаваць, можа, часамі сваю прыгажосць, замаскаваць розныя рэчы, каб звярнуць на сябе увагу. Так як паглядзім, напрыклад, на цела, якое з'яўляецца святыняй Духа Святога. Яно з'яўляецца Божым целам. Дакладна мы будзем чытаць у пасланні святога Павла. Святы Павел дакладна пра гэта будзе гаварыць. І таксама на гэта будзе звяртаць увагу Якуб, апостол, у сваім пасланні, у асаблівы спосаб. І гэтае цела, яно створана паводле Божага намеру. І чалавек у сучасным свеце, каб звярнуць на сябе ўвагу, з гэтым целам не сваім, Паводле слоў Паўла і Якуба, Божым целам, якое нам падараванае, каб мы яго за ім даглядалі. Робіць, што хоча. Напрыклад, зробіць сабе якісь тату, каб, ведаю, каб прыпадабацца, можа, каб больш увагі прыцягнуць. Нібы гэтае тату мае прыкрыць тое, што ў мне вельмі непрыгожае і дрэннае. Альбо сябе вельмі моцна размаляваць, каб гэта штукатурка з лица спадала і так далей, і так далей. Дакладна святы Якуб скажа: ваша цела з'яўляецца святыняй Духа Святога, святыняй Духа Святога. Не тое, як ты выглядзіш, але тое, што ёсць у сэрцы тваім, што ёсць у сэрцы тваім. Прыпомнім тое, як адбылося першае абразанне Абрагама. Гэта было запаветам Абрагама з Богам. Гэта прыгожы ўрывак. Чаму? Бо там абразанне не толькі ішло як абразанне фізычнае, але ў першай чарзе Пан Бог звярнуў увагу, каб яно было духовнае, каб мы адкінулі грэх, каб мы адкінулі тое, што нас адрывае ад Пана Бога. І таму тут фарысеі гэтага не заўважаюць. Яны выконваюць усе гэтыя рытуалы, яны паступаюць згодна з Божым законам, з наказам Майсея. Але Майсей гаварыў пра штосьці намного большее, пра штосьці глыбейшае. Тое, што глыбейшае, оставили. Можна было прыгожа выглядзець, а там за плячамі рабіць, што хочаш, жыць для свайго намеру. І таксама ў нашым жыцці вельмі часта мы можам прыгожа выглядзець. І таму Ісус Хрыстос звяртае увагу: калі мы ачысцім унутро нашае, унутро, то тое, што будзе побач з намі, яно само стане чыстым. Бо чалавек тады даверыцца Пану Богу. Бо так як і ўнутро сам не можа ачысціць, так і сваё цела не можа сам змяніць. Бо гэтае цела не належыць да нас, а належыць яно да Пана Бога. Давайце лепш міласціну з таго, што ўнутры вас. Тады ўсё будзе у вас чыстае. Усё будзе чыстае. І прыгожая рэч, таму што чыстая унутранка было ўсё чыстае. Мы не будзем есці з бруднай тарэлкі, яшчэ па коўсці, а яшчэ можа па якімсьці, не ведаю, там, старшым чалавеку, можа, вообще без зубаў, не жуе там зубы палажаў. Можа, я тогда, можа, хто скажа, выкінуць вон, альбо пабіць на кавалкі дробныя, каб не попалася, каб нам не попалася. Так гэта добра, але мы таксама павінны мець такі адварот да граху, да нечыстасці, якая ёсць у нас. Калі мы так будзем умець уцякаць ад граху гэтага, то і мы будзем выглядзець чыстымі людзьмі. Просім, каб і мы ў нашым жыцці умелі таксама распазнаць тое, што добрае, і умелі быць прыгожымі не перад людзьмі, але перад Богам. Да нашага нябеснага Айца, праз пасрэдніцтва Яго умілаванага Сына, узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы, молімся за святы Касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў Евангелле і вёў людзей да жывой веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб для ўсіх вызнаўцаў Хрыста ён быў умацаваннем у веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія не вераць у Бога, каб усім сэрцам яны прынялі добрую навіну і вызналі, што Езус з'яўляецца Месіяй і Збаўцам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Хрыстус умацоўваў нашу веру і адарыў нас духам ахвярнага служэння Касцёлу і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх тых інтэнцый, якія мы заносім праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Бо ты ведаеш сэрца людзей і іх недасканаласць. Выслухай малітвы Твайго Касцёла і сваёй ласкай умацуй веру Тваіх дзяцей праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Даторкніся да маіх вачэй, і ўбачу, даторкніся маіх вуснаў і прамоўлю благаслаўленне. Даторкніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне, дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорнасці просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе перад абліччам велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе, святы Ойча, складалі падзяку і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая зяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю ласкавасць, дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчаць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсе стварэнні. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаліў у любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хай дабрыні магутнай, сам Бог сусвету, у Табе прысутны, Ты для ўсіх верных знак мудрасці Божай, вечнай прыгожай. Вітаю, Манна, што з нябёс спадае, і смак раскошны ў сэрцах учыняе. Людзі, прыйдзіце, адчуйце смак гэты, лепшы ў свеце. Вітаю, дрэва з велічнага раю, плод цябе поўны, сокаў жыцця дайны. Хто плод скаштуе, хай смерці так блізкай не забаіцца. Вітай адзіна нашых сэрцаў радасць, для верных душаў дзіўная ласкавасць. Сёння цябе мае слёзы шукаюць, клічуць, зываюць. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў ішлі наперад шляхам збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Трывожаць мусы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, хочам просіць Цябе праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы Табе прадстаўляем, для жывых о Тваім благаслаўленні, о выйсцю з налогаў, уздалежнення, здароўю душы і цела, а А для памерлых радасці жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным, Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы для мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Хромаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў, праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Анёлаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Анёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Анёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага Валадарства. Са сваім анёлам-ахоўнікам. Перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панавання, валадарства, магуцы, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана навекі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, Святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб спакоі, каб перамог уладу сатаны і біту хаоса, і каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашы просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь нам абаронай, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Амэн. Таямніцу сакрамэнтаў уславім Цябе, кадзідла старое права, Божа, добры запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, І Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі, быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды. Пахвалён.